Вітаю вас! Мяне зовут Сумейка Ульяна. Вучусь я ў 9 класе Жамчужніцкай сярэдняй школы. Вашай увазе прапаную балада Аркадія Кулешова «Маці». На бітву крывавую сына праводзіўшы з хаты, на шчасце і удачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых земляў усходу, сын прыйдзе з паходу, са славою прыйдзе з паходу. Дарэмна ўздыхала, чакала, і шчасця, і долі упалі зярняты на камень шарбаты ў полі. Дарэмна здалёку паўнюткія вёдры цягала, той камень у спёку вадой і слязьмі паліваў. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны, 2 леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Ля камня упала цярплівая маці ў знямозе, у роспачы скарця стала знаёмай дарозе. Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы, за гэта вярбою гатовая стаць над табою. Твайго пешахода я б засень ад спёкі хавала, у час непагоды ад бур і дажджоў засланяла. Старымі рукамі твой дом падмятала б штодняе. Улашчы свой камень, дарога моя палявая, сказала дарогай. Скардзішся, маці, дарма ты, не ўзыдуць зярняты, бо палі на камень шарбаты. Не першая ты каля камню заходзішся з жалю. Не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі. На нашыя нівы яго закацілі чужынцы. Чужы і маўклівы, даўно ім ляжыць пры гасцінцы. За буга яго закацілі і кінулі ў поле, каб сына свайго не даждалася маці ніколі. Не ўзыдуць зярняты на ім, ні ўвосень, ні вясною, пакуль ён не стане зямлёю, заклятай з табою. З дарогі ўставала і каменю маці казала: вады табе мала, і матчыных слёз табе мала. Цяпер я сваёю крывёю цябе праклінаю, ты станеш зямлёю, а каменем стану самая. І тройчы такою клюцьбою той камень пракляла. Стаў камень зямлёю, сама ж яна каменем стала. На камні былым пры дарозе зыходзяць зярняты, вяртаецца сын па дарозе з паходу да хаты. Іван Мелеш, урывак з рамана «Людзі на балоце». Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак, а вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і за малым выключэннем прыдзір жанок згаджаліся. Выспела нявеста. Нічога не скажаш. Часам пры такіх гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганіну маці-нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча ды як вылітая. І невяліка ростам, і не гладка, худая, можна сказаць. І плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя. І смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж напінаюцца. Хлопцы да яе гарнуліся і не пабойваліся, акрамя таго, што стрымлівалі Ганіну задзірыстасць і ганарлівасць. Ім помнілася і тое, што не лішне асцерагацца яе язычка. Ведалі яны і тое, што Ганну не дай Бог увесці ў гнеў. Тады яна ў момант страціць роўнасць сваю, забудзецца на ўсё, загарыцца адным. Гарачая, нестрымная, небяспечная яна, ганарлівка Ганна.